знайшов для бабранят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову щось. А нової історії вачу зазяє з дів. Для малих бабров і для всіх сябров будь бабьор, а побіді. Это торт? Яблочный пирог. Не, вы помыляетесь. Да, да что это? Спаржа с зеленой цибулей и черницами. Моя любимая страва. И моя. Я первая. Ваша спречка нагадывает историю малого веробья. Казка? Про нашу спаржу? И черницы. История называется «Гэта моё гнездо». Жил неколи эльф по имени Эдди. Яйка выпала с гнездо. Бедная дитятка, Эдди поклопочется про тебе. Кожную ночь веробейчик приходил спать до Эдди. Бедная Эдди ледь трымалася на ногах, яна николи не высыпалася и целый день позяхала. Яна не ведала, як переконать веробья застаться у своей постели. Яна выпробовала усё, спявала ему, кормила медом, яна нават погрозила ему пальцем. Глянь, як ты вырос, веробейчик! Ты вылупился 3 месяца тому и запросил у всех детей из нашего леса на твой день народинал. С днем на родину! Это твое гнездо? Можно нам туда? Як тут мягко! А не хочешь? Копить! Эй, хлопцы, вылазьте оттуда! Это мое гнездо, чуете? Это мой ложек. С
Сапраўды, гэта яе. А, вось гэта маё гняздо. Гэта канец гісторыі. Цішэй, верабейчык спіць. А што наконт спаржы? Яна гатовая? Я ўпэўнены. Тады будзем есці. Так, яму! Дзеці, супакойцеся. Гэта не мае значэння. Гэта выпадкова, тата бабёр. Ён жа не ўсё пабіў. Куды ты так спяшаешся, Бэнджы? Мы хацелі зрабіць табе сюрпрыз. Сюрпрыз? Так, пасля абеду. Тады ў вас ёсць крыху часу, бо абед яшчэ не гатовы. Давайце дамо яму гэта. Так, дамо. Хадзі са мной. О, падарунак. Гэта вельмі прыемна. Адчыняй, хутчэй. Гэта кніга. Мы спадзяемся, што ў цябе няма такой. Мы можам абмяняць яе. У мяне такой няма, дзякуй. Можа, цяпер вы распавядзяце мне гісторыю, што скажаце? Біці, ты будзеш чытаць. Добра. Гісторыя называецца «Курыца, певень і свіння». Жылі калісьці вельмі бедныя муж і жонка. Яны былі такія бедныя, што ў іх не было нічога, акрамя курыцы, пеўні і свінні. Заўтра каляды, што мы будзем есці? У нас нічога няма. Но мы б маглі з'есці курыцу, пеўні і свінню. Сапраўды? Мы з'яму курыцу зранку, пеўня, а поўдня, свінню ноччу. Не раві ты, я мушу табе нешта сказаць. Тихо, я сказала, слухай. Слухай! Не спыняй меня, квактуха, я отчуваю потребу выказаться. Я только что доведалася, что наши господары з'едут меня завтра на сняданок. А мне что до гэта? Ничего. Просто ты фигуруешь у обеденным меню. Что? Гэта дрэнная навіна. Дякую, что сказала, я сыходжу. Гэта кранальна, як ты не пакойся за мяне. Пачакай, асцеражым яшчэ свінню, бо ёй будуць ячэраць. Гэй, свінню, ўставай, твоё жыццё пад пагрозай. Не равіце так, паспаць дайце. Гаспадыня вырашыла з'есці нас. Спачатку курыцу, потым мяне на абед. Ну і добра, прыемна было пазнаёміцца, цяпер валіце. Ну ты і свіння. Гэй, гэта яшчэ не канец гісторыі. Цябе таксама збіраюцца з'есці. На вячэру. Га, о не, гэта дрэнная навіна. Хаджем. Мы ідзем некалькі гадзін, я стомленая. Заскоквай мне на спіну. Больше не могу. Ходи на мое место. О, я вычерпала все мои силы. Идите далее без меня. О, прабач, певень, я стамілася. Ты за цяжкі, каб цябе насіць. Я занадта стаміўся ісці, не дам рады. Ты такі ж гультай, як і курыца. Рабіце, што хочаце, я пайшла далей. Холодная. А ніводнага жалуда навокал. Але ежы не было ані на наступны дзень, ані пазней. У жываце бурчыць, як было выдатна на ферме. Кожны дзень поўная карыта.
А тут ані водного дуба уздовж гэтай безнадзейнай дарогі. Гэй, перень! А? Каляды скончыліся, можа фермер перадумаў нас есці. Мо вернемся на ферму. Што ты кажаш? Паспрабуем! Квактуха, каляды прайшлі, чаму б нам не вернуцца на ферму? Што б не здарылася, горш, чым тут, ужо не будзе. Гляньте, хто прыйшоў нарэшце. Нам вас так не хапала. Калі б вы былі тут на каляды, вы б атрымалі падвойную порцыю. Яна хлусіць. Я ж потым разбярэмся. Глядзіце за імі на ўсе вочы. Спаць будзем па чарзе. Толькі так мы зможам пазбегнуць патэльні падчас наступных калядаў. Вось такая гісторыя пра курыцу, пеўня і свінню. Малайчына, Біці, я б лепш не расказаў. Калі б мы спалі па чарзе, ты мог бы нам расказваць казкі без упынку. Найперш пад'есці было б добра. Сата наш носіць шмат такіх гісторыяў пра запас. Пад сваім вялізным парасонам зноў збярэ ён нас. Ці на гары, ці пад гарой яго сядзім. Для малых баброў і для ўсіх сяброў будь бабёр, а пабядзім.